Добрый дзень, паважанае спадарства. Разам з вами Варвайская Астра, і я працягваю далей праходзіць гульню Сталкер Даліна Шорахаў. Да, працягваю далей праходзіць гэтую гульню на сваім дагістарычным кампудактары. Вось, вітаюся тут з браткамі. Вітаю, брат. Што? Вітаю, братуля. Давай. Класныя дыялогі, да? Так, я, як заўсёды, у мяне ўсё падлагвае, я, як заўсёды, не разумею, што тут адбываецца, тут дзесьці людзі страляюць адзін у аднаго. А, і да, паміж справамі я тут знайшоў тайнічок, які я зараз забяру. Так, знойдзены тайнік. І вось што я бы хацеў зрабіць у гэтай маленькай часткі. Яны у мяне ўсе маленькія. Так, па сутнасці можна зрабіць вось што. Можна або спытаць, так, забраць флешку ў кур'ера, да, Фёдора ў кур'ера і аднесці яе мутнаму. Або можна, у прынцыпе, паспаць, па-мойму, тут вось ёсць іконка сна да вечара. І выканаць заданне, вось, заданне Барбоса, Ілля Барбоса, невядомая твар. Накіравацца на паляванне з Іллём Барбосам. Я, честно кажучы, не ведаю, што рабіць. Ну, хаця, можа быць, давайте зробім адразу два. Вось, я зраблю адразу два. Так, ну, першае заданне я ўсё ж такі выканаю па галоўнаму сюжэту. Ўсё ж такі. Гэта, так сказаць, галоўнае заданне. І таму я зараз збіраюся туды ісці. Тут самае галоўнае гэта... Ага, о, як трэба. Трэба ісці аж, ось так. На другую сторону. Так. Вось. Ісці сюды. Потым сюды. А потым... Ось сюды, да. І па вось гэтай ужо дарозе я дайду, так сказаць, да кур'ера. А можа быць і не зусім. Так, хто гэта? Ворагі, сябры. Ну, чырвоным не падсвятляецца, значыцца. Ой, карт-сцэна. Деньги, бабло или почту отстрелим? Да нет у меня ни денег, ни артефактов. Юрик? Ці Юрок? А, так, я зразумеў. Значыцца, давайте-ка мы тут захаваемся на всялякі выпадак, да? Бо штосьці, я думаю, тут у нас зараз будзе пераштрэлка. Вось. Так. Ну, давайте подойдем сюда. Слышишь, мужик, ты будешь тут шариться, так завалим, это как два пальца. Ну, сам напросился, пацаны, вали его! Ну, все зразумела я. Ой. Ой-ой-ой, яны Юрка завалили, блин. Значыцца, трэба будзе перагуляць. Я не хачу, каб яны яго завалілі, у прынцыпе. Па-мойму, гэта можна зрабіць. Давайте перазагрузімся і паспрабуем гэта зрабіць. Так, цяпер я ўсё зразумеў, і нам трэба іх адразу знішчыць. Нам трэба адразу іх знішчаць, інакш мы нічога не зможам зрабіць. Трэба акурат. Блин, штосьці як-то недобра атрымліваецца. Я даўно-даўно не гуляў. Гэтую гулю. Так. Ну нічога, думаю, в прынцыпе, зараз што-небудзь зробім. Так.
Так, трэба яшчэ адысці. Блин, честно кажучы, я ўжо забыў, як гэта гуляць у Сталкер. Да. Трэба падняць сваё здароўе. Адысці трошечки. Так, значится... Трэба іх-небудзь аккуратно. Стоп, так як ён мяне так убачыць? О боже мой, так. Может быть, як-небудзь обыйсці. Аккуратно. У меня засталося вельмі мало здароўя. Блин. Так. Цяпер это я разумею, як іх знішчыць. Я думаю, в прынцыпе, гэта будзе даволі апасна, але я паспрабую на гэты раз падысці блізка да іх адразу і пачаць свой. Ну сам напросился, пацаны, Так, на гэты раз усё атрымалася. Тому трэба перазараджваць. Іх засталося... О, боже мой, іх засталося 7 чалавек. Ну і добра. Так, дзесьці тут знаходзіцца... Да пабачэння. Так, ну, в прынцыпе, гэтага сталкера мы, мабыць, і не змаглі б выратаваць. Хаця... Вася пошта. Хаця, можа быць, і маглі б. Но, тым не менш, гэта доўга, а мяне не цікава гэта рабіць. Ды і малаверагодна гэта, я думаю. Хаця... Так... В прынцыпе, ўзяць усё. Так, добра. Не, ну, в прынцыпе, можна было паспрабаваць гэта зрабіць. Мне нават цікава паспрабаваць гэта зрабіць, але я думаю, што гэта будзе вельмі доўга, і гэтае ўсё зацягнецца на шмат часу. Так. У іх ёсць і гранаты. Можа быць, трэба было б з дапамогай гранат як-небудзь іх адсюль выкурыць, але, честно кажучы, я сумняваюся. Бо ён так знаходзіцца ў гэтым вагончыку, то бишь, што, я думаю, не так-то будзе проста яго адтуль, каб яны яго не заштралілі, зрабіць так, то бишь... Так, давайте тут поглядзім, што тут, хто тут знаходзіцца. Гэта іхняе месца, так сказаць, жыцця. Но, в прынцыпе, тут нічога інтарэснага нет. Пячора як пячора. Такая себе пячора. Нара, я б сказаў. Ну, ўсё, мы атрымалі флешку, в прынцыпе, і можна вяртацца назад да мутнага. О, якраз таки атрымалі яшчэ таямнік. Ось. Флешка Фёдора. Флешка Фёдора, информация закодирована. Ну да. Так, вось. Я зайшоў сюды. Да, все нормально. Так, давайте зайдем вниз. Сюда вось.
Да мутнага. О, вітаю, мутны. Мутны, чаго цябе? Трымай флешку. Ой, вялікі дзякуй. А што з Васей? Памёр. Ну, туды яму і дарога. Ну так што наконт сталкераў? Былі тут яны. Так, хлопцы барзыя, ўсё ірваліся ў цэнтр даліны з артэфактамі. Вось і накіраваў я іх да Максіміліяна на базу. Да, не шмат інфармацыі. А дзе мяне знайсці гэтага Максіміліяна? Дык знайсці яго не цяжка, толькі не будзе ён з табой проста так размаўляць. Асцярожнічае. Уж вельмі шмат всякіх розных гадаў навокал развялося. А добрых людзей мала. Ну, ёсць адзін варыянцік. Працягвай. Няслі яму давеча спасылку аж на Саскадоўска. Да сталкераў, якія яе дастаўлялі па дарозе бандзюкі знішчылі. Вось, зусім непадалёк ад ягонага лагера. І спасылка як быццам бы знікла. Максіміліян, безумоўна, расстроены. Але людзей яго зараз не вельмі шмат для зборак з бандзюкоў. Так што вырашыш гэтае пытанне, думаю, і размова у вас пайдзе лягчэй. Можа быць. Па сутнасці, лаві каардынаты базы Максіміліяна і месцы, дзе, мабыць, грабанулі сталкераў, а далей сам вырашай. Добра. Так, значыцца, вось цяпер я, так сказаць, маю. Ой, не толькі адзін таямнік, вось тут, а ёсць яшчэ адзін таямнік. Вось тут знаходзіцца базам, так. Ага, спасылка Максіміліяна ў бандзітаў, і вось тут знаходзіцца сам Максіміліян. То бишь, в прынцыпе, можна спачатку схадзіць да Максіміліяна, а потым да спасылкай ягонай, а можа быць адразу. Ну, гэта будзе ў любым выпадзе ў другой часткі, а зараз я хачу выканаць, пасля таго, як захаваюся. Так. Вось, я збіраюся выканаць заданне з Іллём Барбосам. Так, зараз ужо 12:40, а мяне трэба паспаць. Стоп. Ага, паспаць, бо гэта будзе ноччу трэба будзе рабіць, а значыцца, мяне трэба падрыхтавацца, так сказаць, да, вось, гэта мой, мабыць, яшчык, і сюды я магу пасхаваць розныя непатрэбныя для мяне, так сказаць, рэчы. Так, я возьму драбавік для гэтай жывёлы, а можа быць і не зусім для гэтай жывёлы, і трэба ўзяць дрыбі. В прынцыпе, 20 снарядаў, я думаю, мяне хопіць. Да пабачэння. Так. Вось. І цяпер можна, в прынцыпе, легчы паспаць. Дзе? Странна, чаго ж яно не уключаецца? А, вось. Ой. Так. Вось так. Давай да гадзінак да 22. Так, вось я і прачнуўся. Трэба падкрепіцца. І можна цяпер ісці на паляванне. Вось, тут яшчэ дождж ідзе, мяне гэта вельмі не падабаецца. Так, захаванне, але вось, цяпер можна ісці. Так, дзе тут нашыя Ілля Барбос? О, вітаю. А, гэта ты. Я падрыхтаваўся да палявання. Падыходзіў 2 гадзіны ночы, тая жывёла толькі... О, боже мой. Ой. Трэба будзе зараз ізноў пайсці спаць. Ой. Стоп, што? Оу май гад. Я знайшоў гадзюку мадыфіцыраваную. Оу май гад.
О май год. Я гадзюку знайшоў у тубзіку. О боже мой. Ну, в прынцыпе, нічога незвычайнага, гэта ж, так сказаць, зона. Так, таму давайте-ка я... Привет, брат. Яшчэ пайду пасплю. Да 2 гадзінак ночы. І можна будзе ўжо выхадзіць на гэтую жывёлу 100%. Так, все, я, в принципе, поспал. 2 гадзіны ночи ёсць. І можна выходить на поляванне. Кроме того, якое шчасце, дажджу больше нет. Тому, да, можно ісці цяпер да Іллі Барбоса. Ну что? Ага, гэта ты, я готовы. Я падрыхтаваны да палявання. Вось гэта мужчынская размова. Ну што, пойдзем? Пайшлі. Бабки артефакты гони! Быстро, мой придурок! Тебе хрена вылазь, папа! О боже мой. Так. Окей, заховуюся. Слухай, чого ти не помираєш, а? Так, неужо ти помер? Добре. Ты урод! Ты покойник, понял? О боже мой, неужели я так долго не гулял сталкер, что уже разучился стрелять? Это все лаги. Ну добре, давайте перезагрузим гулю. Так, теперь треба хутенько взять мой дробовик. Вось, и теперь по сутности я могу уже, так сказать, штосьці яму. Ах ты жывёла ты. Вось так вось. Ой, гадзюка. Ілля Барбос. Ключ ад яшчыка і КПК Іллі Барбоса. Адна з заметак. А не дрэнную схему пахан подкинул. Мы с братанами засясаліся сярод сталкераў і пусцілі слых, што як быццам быў закінутым лагер, твар завялася. Ну і возім туды лашкоў, якія вядуць паляванне да грошаў. Забіраем грошы, а трупікі непадалёк у пячоркі скідваем. Ах ты жывёла. Вось так вось. Не трэба давяраць кожнаму, так сказаць, сталкеру. Сярод сталкераў таксама ёсць жывёлы. Так, дзесьці тут была пячора, дзе яны трупікі скідваюць. Цікава, а што тут ёсць? Нет, тут в пячоры нікаго нет. Гэта ізноў такая же нора, як і з бандытамі. Ну, в прынцыпе, можна вяртацца смела на базу. Так. Вось.
Так, вось мы і тут. Привет, брат. На базе. Давайте сдадим КПК гэтага дрэннага сталкера или барбоса мутному. Ён типа тут самый галоўны. Вітаю вас. Чаго тебе? Мяне спрабавалі грабануць дзве з твоей базы. Вось гэта навіна. І хто ж гэта? Ілля Барбос са сваім сябрам. Вось ягоны КПК. Там усё падрабязна выкладзена. Як разумееш, ён і ягоны сябар мертвы. Вось ідыёты. Ну я разумею, калі б яны грабанавалі тых, хто домой вяртаецца з хабаром, а яны тут. Ну точно ідыёты. А ты, малайчынка, пазбавіў многіх ад галаўнага болю. Трымай невялічкую ўзнагароду. 3000 атрымана грошаў, да сустрэчы. Так, вось. І цяпер у нас ёсць ключ, у мяне ёсць ключ, так сказаць, ад іхняга сейфа, ці не сейфа, як гэта называецца, ну. Так, ад іхняга яшчыка, да, яшчыка вось. Які быў вось тут. Вось. Зачынена на ключ. Ну, не для мяне. О, боже мой, як шмат усяго. Асабіста класны вось гэта мадыфіцыраваны супрацьгаз. Я возьму ўсё, в прынцыпе. А потым ужо я папрадаю тое, што мяне будзе непатрэбна. Можна змяніць вось плашч. Вялікі дзякую вам за тое, што вы глядзелі мае праходжанні. Подписывайтеся на канал, ставьте падабайкі. Давайте разам з вами абмяркоўваць гульню Сталкер у каментарах. З вами была Варвайская Астра, і гэта было праходжанне гульні Сталкер Даліна Шорахаў. Мадыфікацыя на Сталкер Кліч Прыпяці. Вялікі дзякуй за прагляд. Да пабачэння.